Лето уже зусім хутка зменіць на календары вясну, а значыць, надышоў час старту дзейнасці студэнцкіх атрадаў. Звычайная большая іх частка выязджае на месцы працы ў ліпені, пасля заканчэння экзаменацыйнай сесіі. Аднак ужо ў чэрвені пытанне занятасці моладзі набывае актуальнасць. Дарэчы, зараз па ўсёй краіне заключана амаль 800 пагадненняў з прадпрыемствамі і арганізацыямі аб працаўладкаванні на 14 тысяч месцаў. Увогуле сёлета плануецца задзейнічаць у разнастайных студэнцкіх атрадах больш за 70 тысяч человек. Яны будут працаваць и на территории Беларуси, и за мяжой. У нас вот уже два отряда у нас выехали. Орленок, педагогический отряд. Туда же выезжают ребята в сервисный отряд работать. Буквально сегодня у нас из Гродно планируется выезд студенческого отряда в «Жемчужину России» Краснодарского края. Вот, в общем-то, будут работать ребята в Подмосковье, как я уже сказала, в Краснодарском крае педагогические и сервисные. Вот, но планируется у нас в этом году новое направление – это Санкт-Петербург. Беларускі Республіканскі Саюз Моладзі імкнецца захоўваць лепшыя традыцыі мінулага і пры гэтым кожны год прапаноўваць нешта новае. Напрыклад, сёлета з'явіцца першы ў краіне археалагічны атрад, які будзе дзейнічаць на тэрыторыі Рэшыцкага раёна. Упершыню студэнты пачнуць працаваць і ў складзе атрадаў выратавальнікаў. Яны будуць дапамагаць пажарным і ляснічым супрацьстаяць лясным пажарам. Усе падрабязнасці новых накірункаў дзейнасці студэнцкіх атрадаў будуць абмяркоўваць удзельнікі Республіканскага семінара ў Гомелі. Чтобы идти в ногу со временем и работать в рамках правильной законодательной базы, вот нам необходимы такие семинары. Но и кроме того, это обмен опытом, потому что никто не отменял общение сегодня в регионах, и каждый регион это что-то новое, каждый регион это какие-то свои вопросы. Сегодня, к примеру, если мы начинали в одной из областей медицинские отряды, то вот благодаря в том числе и такому общению, сегодня в каждой области у нас есть медицинские отряды, они работают замечательно, это действительно уже отдельное направление работы. У программе семинара тренинги с метой повышения ведов керовников студентских отрядов. Сярод іншага, необходимо ознайомить активистов молодежного руху с усими изменениями у законодавстве, которые регулируют працовную деятельность. Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».